Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, вітаю цябе, Сяржук. Пра што сёння будзем размаўляць? Напярэдадні дня студэнта, як вядома, які будзе заўтра. Зусім лагічным будзе, калі мы сустрэнемся сёння з выкладчыкам ды і студэнтамі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта, і гаворка ў нас сёння пойдзе пра літаратурны музей. Гэта ў дзень студэнта, пра літаратурны музей. Конечно. Ну добра, тады пачынаем. Пачнем мы традыцыйна з інтэрнэт-навін, тое, аб чым пісалі сёння навасныя парталы і што, собственно, казалі ў інтэрнэт-суполках. Першую навіну можна пачаць са слоў «Як, чаму і хто дазволіў». Помнік Марку Шагалу, які знаходзіцца на вуліцы Пакроўскай, дэмантавалі ў пятніцу 13-га. Можа быць, гэта злы жарт, такія пачаліся здагадкі ў соцсетках, але на самой справе ўсё значна прасцей. Марка і Бэллу разлучылі часова, гэта зроблена ў сувязі з рэканструкцыяй помніка. Цяпер, мне здаецца, Марк Захарович выглядае куды больш гарманічна. Вось, ён проста здзівіцца курсу долара, які ўжо па 18 тысяч. Ну а мінскі блогер адважыўся на смелы эксперымент. У сваім блогу Зміцер Володка абвясціў аб тым, што хоча абагнаць цягнік на аўтамабілі. Для спаборніцтва ён набраў 50
першы цягнік. Шлях меўся быць зоршы ў Брэст. У машыне знаходзілася яшчэ 2 памочніка, якія вялі онлайн-трансляцыю ў інтэрнэце. Хлопец заязджаў на кожны з 10 вакзалаў па шляху руху цягніка і адзначаў сваё месцазнаходжанне. Увогуле, у выніку эксперыменту кіроўца абагнаў цягнік і прыехаў у Брэст усяго на 3 хвіліны раней. Але ён ехаў з захаваннем правілаў дарожнага руху і ўсё як патрэбна. Дарэчы, побач з Віцебскаму пасёлку Кастрычніцкі з'явіўся разумны пешаходны пераход. Як толькі чалавек набліжаецца да праезнай часткі, пераход асвятляецца. Ну, уявіце сябе, ноччу, калі кіроўца бачыць на дарозе чалавека, над яго галавой раптам загараецца яркі арэол. Самы час перахрысціцца. Ну і ўсе ведаюць, у Анталіі учора пачаўся саміт G20. 20 лідараў вядучых краін свету сабраліся, каб абмеркаваць шмат важных пытанняў. Перад пачаткам мерапрыемства да журналістаў выйшлі 3 кошкі. І, зразумела, яны патрапілі ў аб'ектывы камер рэпарцёраў, жывёлы імгненна сталі зоркамі саміту, і мне здаецца, яны проста шукалі сцяг побач, з якім павінна была стаць іх нешматлікая дэлегацыя. Цяпер чакаем чарговае відэа «Кошкі, зоркі на фуршэце». Вось такія былі навіны ў працягу нашага вечара. Прапаную пазнаёміцца з нашай госцяй, якая ўжо з'явілася ў нашай тэлекавярні. Сярджук, табе прадстаўляць. Можна ўжо, так? Дазваляю. Дзякую, Іван, за такія цікавыя навіны. Але ж мы звяртаемся да нашай госці. Гэта Ірына Вацлаўна Саматой, старшы выкладчык кафедры літаратуры і загадчык літаратурнага музея Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Міроновича Машэрава. Вось, не памыліўся. Так, не памыліліся. Добрый вечар, Ірына Вацлаўна. Мы не будзем хаваць той факт, што я былы ваш студэнт. Так, і да, 5 год былі побач. Ну, але ж сёння хацелася паразмаўляць пра літаратурны музей, таму што пра краязнаўчы, напрыклад, усе ведаюць Марка Шагала, але пра літаратурны музей, думаю, ведаюць далёка не ўсе ў нашым горадзе. І давайце адразу з чаго ён пачынаўся? Хто яго быў, скажам так, бацькам, арганізатарам, да, бацькамі, арганізатарам, ну, як усё пачыналася? 12 красавіка 1980 года у адной з аўдыторый педагагічнага інстытута была адкрыта экспазіцыя «Адзін дзень Уладзіміра Маяковскага». Вось з гэтага і пачынаўся літаратурны музей. А крыху пазней, ужо ў канцы красавіка, рэспубліканскія газеты і Віцебская абласная газета апублікавалі матэрыялы, што ў Віцебскім педагагічным інстытуце адкрыўся літаратурны музей. Для вытокаў адкрыцця музея і вытокаў музея літаратурнага стаялі выкладчыкі інстытута Анатоль Канапелька, Зоя Андрыянова, і няўрымслівы віцебскі паэт Давід Сіманович. Куды ж без Давіда Сімановича? Вось яны былі бацькамі літаратурнага музея. І доўгі час загадчыкам літаратурнага музея з'яўляўся Анатоль Мікалаевич Канапелька. Аж да апошніх, скажам так, дзён свайго жыцця. Это 30 з невялікімі яшчэ гадоў. Так. І з 2003 года загадчыкам літаратурнага музея стала я, пераняла эстафету Анатолія Мікалаевича. Ну і думаю, што праца далей яшчэ ўсё цягнецца. Безумоўна. Экспазіцыя абнаўляецца. Безумоўна. І музей абнавіўся, адбылася рэканструкцыя літаратурнага музея, і экспазіцыі абнаўляюцца, ідзе праца пэўная. І з гонарам магу сказаць, што 31 сакавіка 2015 года калегія Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь прыняла вось такое распараджэнне аб тым, каб надаць літаратурнаму музею статус народны. А дазвольце мне, можа, нават трошкі дзіўнае пытанне, але чым адрозніваецца літаратурны музей, напрыклад, ад бібліятэкі? Вось такое пытанне. Літаратурны музей чым адрозніваецца ад бібліятэкі? Безумоўна, што ў бібліятэцы асноўныя фонды, асноўныя матэрыялы гэта кнігі. А ў музеі не толькі кнігі, але і розныя іншыя экспанаты. Безумоўна, кнігі таксама, але з аўтографамі. Гэта і фотаздымкі, гэта і рукапісы, гэта і нейкія асабістыя рэчы пісьменнікаў. Пісьменнікаў менавіта Віцебскага краю, Віцебшчыны, бо ўся дзейнасць... Так, гэта літаратурны музей Віцебшчыны. Бо ўся дзейнасць нашага літаратурнага музея накіравана на збор
сістэматызацыю, папулярызацыю матэрыялаў, звязаных з дзейнасцю пісьменнікаў Віцебшчыны, альбо тых творчых людзей, чыя шляхі пралягалі праз наш горад або праз наш край. Вось усё, што звязана з імёнамі гэтых людзей, мы збіраем, захоўваем, ну і, канешне, прадстаўляем наведвальнікам нашага музея. Ну, Іван, можна у бібліятэку ты прыйшоў і можаш узяць кнігу пачытаць. А ў музеі нельга? Выбачайце, але не ўсе экспанаты. Папрысутнічаць можна, паглядзець можна, праслухаць экскурсію, пабыць на экскурсію, але, канешне, напрыклад, тэксты рэлігійных збораў канца 18 стагоддзя мы вам на рукі не выдадзім. І рассыпацца. Канешне, могуць рассыпацца. А ксеракопію зрабіць можна? Ксеракопіі пакуль што мы не практыкуем такое. У прыватнасці вось збору рэлігійных тэкстаў канца 18 стагоддзя яны знаходзяцца ў такім стане, што толькі пад шклом. Толькі тэлефончыкам і без маланкавай успышачкі. Вось. Ірына Вацлаўна, якія вы лічыце самыя каштоўныя экспанаты? Ну, вось ужо згаданыя зборы рэлігійных тэкстаў канца 18 стагоддзя. Таксама кнігі народных пісьменнікаў Беларусі Міхася Лынькова і Петруся Броўкі з аўтографамі, заходнебеларускага празаіка Міхася Машары, таксама зборнікі паэзіі Еўдакіі Лось з аўтографамі. Гэта вельмі каштоўныя экспанаты. Рукапіс раманаў і аповесці старэйшага беларускага пісьменніка, які, на жаль, зусім нядаўна пайшоў з жыцця, Алеся Савіцкага. Вось гэта каштоўныя экспанаты. Таксама у музеі знаходзяцца і прадметы матэрыяльнай культуры і быту беларусаў. Дзесьці канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Гэта і рушнікі, і вышыванкі, і жбаночкі, і прас, такі вось і правобраз сучаснага прасу. На вугельчыках яшчэ, так? Так, і куфры, плеценыя з лазы, і многія цікавыя іншыя рэчы. Трэба пабачыць. Абавязкова. Ну, а калі мы кажам, што гэта пісьменнікі Віцебшчыны і музей быў утвораны яшчэ ў 1980 годзе, так? То ў той час яшчэ шмат з нашых класікаў былі яшчэ жывыя. Хто наведваў са знакамітых пісьменнікаў музей? Справа ў тым, што Анатолій Мікалаевіч сам быў творчым чалавекам. Вядомы паэт не толькі ў нашым горадзе, але і ў рэспубліцы. І, канешне, сярод яго сяброў былі вядомыя пісьменнікі. Неаднойчы ў літаратурным музеі ён запрашаў сваіх сяброў Рыгора Барадуліна і Геннадзя Бураўкіна. Быў тут Владзімір Арлоў, Анатолій Вярцінскі, Юрай Сірка. Ніл Гілевіч, я памятаю, таксама быў. Ніл Гілевіч ужо пасля Анатолія Мікалаевіча, але вось, канешне, калі быў жывы Анатолій Мікалаевіч, то ў музеі бывалі класікі нашай літаратуры. Хаця гэтыя традыцыі працягваюцца і сёння, ведаеце. І Караткевіч таксама быў. Караткевіч, ну, это такая легенда, скажам. Музейная легенда, што ён там быў. Анатолій Мікалаевич ведаў Владзіміра Караткевіча. Давід Рыгорович Сіманович, які меў цеснае дачыненне да літаратурнага музея, таксама сябраваў з Владзімірам Караткевічам. І магчыма, і верагодна, што дзесьці на пачатку 80-х гадоў Владзімір Сямёнович наведаў наш горад і быў запрошаны ў музей. Ну, я думаю, што Анатолій Мікалаевіч абавязкова яго туды. Не прапусціў. Канешне, гэта ж немагчыма. Ну, музей жыве якім жыццём насычаным? Ці вось калі замовілі нейкую экскурсію, прайшліся, да, па гэтай зале і ўсё. Ці ёсць нейкія мерапрыемствы і музей жыве вось такім верлівым жыццём сваім? Многія людзі думаюць, што музей – гэта рэчы, пакрытыя пылам, гэта спакой і цішыня. Гэта не зусім так. Наш літаратурны музей займае невялікае памяшканне, дзесьці 48 метраў квадратных. Так. Але гэта не значыць, што ў ім усё застыла жыццё, спынілася жыццё, жыццё працягваецца. Лепшая традыцыя Анатолія Мікалаевіча, яны таксама жывуць і працягваюцца. І сёння гасцямі нашага літаратурнага музея былі знакамітыя пісьменнікі, такія як, напрыклад, Ніл Гілевіч. Таксама наведалі музей, наведаваў неаднойчы музей літаратурны, як і наш універсітэт, старэйшы беларускі пісьменнік, удзельнік Вялікай Атчызнай вайны Алесь Савіцкі, паэт і перакладчык Владзімір Скарынкін,
Алесь Бадак, сучасны паэт. Зусім нядаўна, літаральна на тым тыдні, у госці да студэнтаў нашага універсітэта прыехалі мінскія пісьменнікі Алесь Пашкевіч і Барыс Пятровіч. Барыс Пятровіч. Алесь Пашкевіч прэзентаваў сваю кнігу «Аповесць рух» у бібліятэцы, не ў музеі, таму што ў музеі шмат людзей не збярэш. Ну, музей все роўна ж зайшоў. Ну, безумоўна. Але вось у бібліятэцы нашага універсітэта такая сустрэча адбылася. Мяркуем запрасіць і запрашаць і таксама мінскіх пісьменнікаў. Часцей у нас бываюць віцебскія пісьменнікі. Ну, калі тым больш, што літаратурны музей Віцебшчыны, гэта дарэчна. Ну, я думаю, што мы ўжо даведаліся, што абавязкова трэба наведаць ваш літаратурны музей, а якія яшчэ мерапрыемствы чакаюць вас на гэтым тыдні, вы, як заўжды, зможаце даведацца з нашай рубрыкі «Афіша». Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видбичи». Кинотеатр «Дом кино» приглашает на показы мультфильма «Савва. Сердце воина». Это история о мальчике Савве, 10 лет, который живет в маленькой лесной деревне. Когда-то ее защищали от врагов благородные белые волки. Но однажды волки исчезли, и на деревню напала банда свирепых гиен. Савве удается сбежать в лес, где он знакомится с Ангой, последним белым волком. Начало сеансов в 10:30, 11:10, 12:30, 13:00 и 14:40. Культурно-исторический комплекс «Золотое кольцо Витебска-Двина» приглашает на выставку Дмитрия Зайцева «Еще немного солнца». Посетители смогут оценить экспозицию декоративных панно и интерьерных композиций, которые представят бересту как материал не только прикладного, но и изобразительного искусства. Начало в 10:00. В Витебском краеведческом музее проходит выставка «War Story by. Поколение мира о войне и мире». Это разговор о войне, искренний и честный, основанный на персональных историях и свидетельствах. В нем будут услышаны мнения как переживших эту катастрофу XX века, так и тех, кого мы называем детьми мира, не знавших войны, но живущих в ореоле ее памяти. Кинотеатр «Мир» представляет криминальный боевик «Скорость. Автобус 657». У отца нет денег, чтобы оплатить лечение дочери. От безысходности он решается вместе со своим коллегой по работе ограбить казино. Но после того, как они угнали автобус полный заложников, все пошло наперекосяк. Начало показов 16:10 и 21:10. Национальный драматический театр имени Якуба Колоса представляет трагедию Уильяма Шекспира «Макбет». Поверив пророчеству, доблестный воин Макбет решается на убийство короля ради трона. Однако сохранить корону придется ценой немалой крови. Начало спектакля в 19:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на ежегодный международный фестиваль короткометражных фильмов «Cinema Perpetuum Mobile». Зрители смогут увидеть анимационные фильмы из программ 2014 и 2015 годов. Начало в 19:00. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видбичи». Шановныя сябры, не засижвайцеся дома, наведвайце імпрэзы, выставы, хадзіце ў кіно, рабіце ваше жыццё больш яскравым і насычаным. Як спадзяюся, у нашых яшчэ наступных госцяў гэта студэнткі філалагічнага факультэта, зноў-такі ж Віцебскага дзяржаўнага універсітэта Кацярына Іванова і Аліна Апет. Добрый вечар, дзяўчаты. Я ведаю, мне ўжо Ірына Вацлаўна сказала, што вы прымаеце актыўны ўдзел у жыцці музея. Як гэта адбываецца? Мы увогуле уваходзім у склад Савету літаратурнага музея, таму... У вас яшчэ ёсць і Савет музея? Так, конечно. Сур'ёзная арганізацыя. Так. І там не толькі такія сур'ёзныя выкладчыкі, але ж і студэнты таксама маюць права. Так, і мы разам абмяркоўваем некаторыя мерапрыемствы, прымаем рашэнні. Экскурсии, так, и для выставы и импрезы. Ну, например, вот калі мы казали про сустрэчы з пісьменнікамі, да, мне цікава, ці маюць зараз вось гэтай сустрэчы, якія наладжваў Анатоль Миколаевич Канапелька на сённяшні дзень?
Так, сустрэчы вельмі часта вось за тыя 2 з нечым гады, што мы тут мы бачылі у межах літаратурнага музея і Мікалая Намеснікава і Сергея Рублеўскага і наладжвалі імпрэзы да дня нараджэння Наталіі Мікалавіча Канапелькі і да дня нараджэння Рыгора Барадуліна. Таксама літаратурна-музычныя сустрэчы, кампазіцыі з сябрам Рыгора Барадуліна ў літаратурным музеі. Ірына Васлаўна, мне цікава, калі арганізоўваецца сустрэчы з пісьменнікамі, ці ўлічваюцца пажаданні студэнтаў, хто б да іх завітаў? Ведаеце, нашы студэнты, якія вывучаюць і беларускую філалогію, і рускую філалогію, яны займаюцца на занятках па літаратурнаму краязнаўству. Ёсць такая дысцыпліна літаратурнае краязнаўства, якое вывучае, даследуе рэгіянальную літаратуру. Так? Дык вось на такіх занятках, канешне, мы абмяркоўваем, каго б яны хацелі бачыць. А таксама, калі збіраемся з дзяўчатамі і з хлопцамі, членамі Савета літаратурнага музея. Ёсць яшчэ хлопцы на філалагічным факультэце? Адзін, пэўны, не? 3. 3? Ну, нічого. Ну, это ў Савеце 3, а такіх намного больш. То, канешне, мы абмяркоўваем, каго запрасіць. Жадаем бачыць гасцей з Мінска, з больш аддальных рэгіёнаў, але часцей да нас прыходзяць і віцебскія пісьменнікі, празаікі, паэты. Ну, гэта зноў-такі Сергей Васильевич Рублеўскі, правда? Так, Сергей Рублеўскі, і Вольга Русілка, і таксама Владимир Папкович. Неаднойчы госцем нашага музея быў Олег Салтук, Борис Беляженко. Так што традыцыі працягваюцца. Я думаю, што вам проста трэба зрабіць такую апытаначку, да, каб студэнты маглі свае пажаданні таксама выказаць, каго, можа, з мінскіх, а можа, і з замежжа там выклікаць некаторых пісьменнікаў. Ну, хай паглядзяць, як у нас адбываецца жыццё музейнае. Добра, 26 лістапада уся краіна наша святкуе 85 год з нараджэння Владзіміра Семёновича Караткевіча. Я думаю, што вы таксама не абышлі гэтую падзею неяк стараной і рыхтуецца нейкае мерапрыемства. Так, давайте паслухаем нашых дзяўчат, што ж яны нам распавядуць. У нас на факультэце да гэтай даты рыхтуецца паэтычны тэатр. Гэта, звычайна, не толькі традыцыйнае чытанне вершаў, як мы сабе ўяўляем. Так, мы з паэтычнага тэатру тады спачатку пачнем. Што такое паэтычны тэатр? Вось таксама ведаю, ён існуе. Ён пры музеі існуе ці на факультэце? На філалагічным факультэце існуе паэтычны тэатр. Што гэта паэтычны тэатр? Гэта не проста чытанне вершаў, гэта чытанне вершаў менавіта пад музыкальную кампазіцыю. Яно ўсё гэта разбаўляецца тэматычнымі танцамі і таксама пастаноўкамі, невялічкамі. Ну, вось танцамі, мне цікава танцамі, у вас нейкі ёсць штатны харэограф у музеі, ці гэта нейкі, скажам, парыў такі душэўны і вось, ну, жаданне зрабіць танец? Менавіта пры нашым савеце універсітэце няма. Харэографа няма. Але на філалагічным факультэце займаюцца таленавітыя студэнты. Я ведаю. Яны не толькі сядзяць у бібліятэках, працуюць у музеях, яны наведваюць тэатральныя студыі, танцавальныя гурткі, добра спяваюць. Так што тут праблем у нас няма. Ну, вось, калі казаць пра вас, вось, так, Каця і Аліна, ваша роля вось у паэтычным тэатры? Мы чытаем вершы і танцы не. Дапамагаем у арганізацыі. Калі трэба, мы станчым. Так. Ну, добра, тады ўсё ж такі вернемся да святкавання 85-годдзяў Владзіміра Семёновича. Што будзе, якая будзе імпрэза і ці можна будзе наведаць яе, скажам, не толькі студэнтам, а і людзям, ну, вось з вуліцы, да, якія даведваюцца пра гэтую імпрэзу? У рамках фестываля «Роднае слово», які традыцыйна праводзіцца на філалагічным факультэце, плануецца ў сувязі з юбілеем Владзіміра Караткевіча літаратурна-музычная кампазіцыя, вось якую прадстаўляе тэатр на філалагічным пад назвай «Рыцар сумлення і свабоды». Таксама з гэтай кампазіцыі
дзяўчаты збіраюцца выступіць і перад вучнямі 4-й школы, яны ўжо запрошаны. Запрасілі мы ў госці ў літаратурны музей даследчыка творчасці Владзіміра Караткевіча, аўтара цікавай кнігі праз гісторыю ў сучаснасць, доктара гістарычных навук, прафесара Аркадзія Русецкага. Так што плануем. Это Аркадий Владимирович. Аркадия Владимировича Русецкага плануем запрасіць. Ну, дзяўчаты, увогуле, мне цікава падчас маёй вучобы, напрыклад, Караткевіч гэта быў ідэал і, пэўна, самы такі пісьменнік, якім зачытваліся. Што зараз для вас Караткевіч? Ну, зараз яго таксама чытаюць. Нельга сказаць, што пра яго забыліся, яго памятаюць. Гэта таксама чытачы, якія любяць Беларусь, любяць сваю радзіму, і таму ім блізкі і сёння Владзімір Караткевіч. Так, і не толькі студэнты менавіта беларускага аддзялення, але звычайна, што кожны студэнт-філфакавец павінен ведаць такую спадчыну, і кожны сапраўды ведае. Бо гэта класіка. Ну, канешне, гэта класіка. Але вось звернемся ўсё ж такі да паэтычнага тэатру. Я ведаю, што там удзельнічаюць не толькі студэнты, але і выкладчыкі. Так? І мне цікава, вось як падчас рэпетыцый адносіны у вас такія, якія будуюцца паміж выкладчыкамі і студэнтамі. Гэта, скажем, все роўна такое, да, што гэты выкладчык. Я не магу з ім паспрачацца, як тут, можа, ён там не так чытае, да, ну, па разуменню студэнтаў. Не, трэба адразу вызначыць, хто рэжысёр у гэтай справе. Я лічу, што павінен быць студэнт. У нас таксама так лічым. Але на самой справе? А на самой справе мы радзімся паміж сабой. Абмяркоўваем, падзяляем гэту ролю. Падзяляем, Паміж конечно. выкладчыкамі і студэнтамі. Ну, а ёсць, ну, скажем, калі ўжо загаварылі мы пра рэжысёра, хтосьці, хто займаецца непасрэднай рэжысурай, адзіны чалавек. Ці на кожнае мерапрыемства, калі прысвечана, напрыклад, тут Караткевічу, наступнае там мерапрыемства прысвечана там вечар памяці Анатолія Мікалаевіча Канапелькі, і там ужо іншы рэжысёр. Ці Кіруе паэтычным тэатрам на філалагічным загадчык кафедры літаратуры Вольга Вікторовна Лапацінская. Але, безумоўна, што да кожнай нейкай пастаноўкі, кожнага спектакля маюць дачыненне і выкладчыкі. Вось нядаўна зусім святкаваўся юбілей Сергея Ясеніна. То вось студэнты з выкладчыкам рыхтавалі кампазіцыю, літаратурна-музычную кампазіцыю. Зараз іншыя планы ў нас. Якія планы? А вось я ўжо гаварыла пра вядзенне літаратурна-музычнай кампазіцыі па матывах творчасці Владзіміра Караткевіча. Ага, вось гэта. Так. Добра, мы ўсё ж такі заўчыны так і не адказалі. Якія ж адносіны вось на гэтай сцэнічнай пляцоўцы, да, калі рыхтуюцца мерапрыемствы паміж студэнтамі і выкладчыкамі? Зразумела, што там ужо адносіны ніяк паміж выкладчыкам і студэнтам. Бо мы знаходзімся ў адной ролі, у ролі чытачоў. Вось. Таму што такое акцёрскае, рэжысёрскае павінна існаваць у кожным. Я так думаю, што ўвогуле, калі студэнты даведваюцца, што там будуць яшчэ і выкладчыкі, да, удзельнічаць, то студэнты, я думаю, адразу там і цягнуць нікога не трэба. Яны адразу цягнуцца ў гэты паэтычны тэатр. Ну, трэба ж там, да, і плюсік нейкі там у заліковачку раптам пойдзе, калі... А на рэпетыцыі вось часта ходзяць выкладчыкі? Шчыра, так скажыце. На апошнія ходзяць. На генеральныя прагоны. Раскрываюць. Вось яны, расказалі. Мы зараз, да, звернемся да выкладчыку. Шаноўныя выкладчыкі, прыходзьце часцей на рэпетыцыі і больш. Вось, размаўляйце і праводзьце, баўце час са студэнтамі. Яны вельмі цікавыя, і я думаю, што не толькі студэнты даведаюцца больш пра выкладчыку, але і выкладчыкі больш пра студэнты, так? Так, і трэба заўважыць, што сярод выкладчыкаў ёсць вельмі таленавітыя людзі, якія добра, выдатна спяваюць, танчаць таксама. Раскажыце нам, хто спявае? Хто спявае? Ну, можем назваць, і дзяўчаты могуць сказаць. Можа, мы запросім, канешне, для сябе. Вельмі добра спявае Ніна Васільна Голубовіч, выкладчык кафедры літаратуры. Таксама, дзяўчаты, падказвайце мне. Ганна Александровна Гладкова спявала у нас на паэтычным тэатры. І чытае на французскай мове. Вельмі добра. І Ганна Новосельцева. А як вы паслухалі, як спявае Сергей Владимирович Лапунов, таксама выкладчык нашай кафедры, безумоўна. Вось я вучыўся ў яго, але я не ведаў, што ён спявае. Гармоніку. Так. Вось як. Мы раскрылі гэты талент.
Карацей, бачыш, Іван, у нас шмат з'явілася яшчэ гасцей для наступных эфіраў, да? І якія могуць і паспяваць, і станцаваць. І станчыць могуць. Так. Вось. Ну, дзяўчаты, яшчэ б хацелася, ну, крыху адыдзем пакуль ад літаратурнага музея, таму што заўтра дзень студэнта. Мне вельмі цікава, тут можаце ўсе карты не раскрываць, канешне, да? Як вы збіраецеся яго заўтра адсвяткаваць? Ну, вось менавіта на факультэце падчас вучобы у нас будзе такі цікавы момант, як дзень самакіравання. І заўтра... Што гэта будзе? Самакіраванне будзе ў чым? Бо хтосьці з вас будзе дэканам? Так, пераблытаюцца. Ужо ведаеце, хто дэкан будзе? Яшчэ не, гэта пакуль што... Ну так, ёсць здагадкі, але пакуль што ўсё таемна. Вось можна быць і дэканам, і намеснікам дэкана, і любым выкладчыкам. І нават не толькі якім-небудзь там добрым студэнтам, але і каму-небудзь такому сярэдняму. Ірына Васлаўна, вы не баіцеся гэтага дня? Вы ведаеце, у нас самастойныя, таленавітыя студэнты. Разумныя, безумоўна. Звышмеры яны не будуць сабе перавышаць паўнамоцтвы, якія на гэты дзень да іх не перайшлі. Ну, гэта будуць нечаканасці, сюрпрызы. Чэсна кажучы, мы, выкладчыкі, не асабліва пра гэта ведаем. А гэта першы раз будзе такое? На нашай памяці 3 гады навучання. Гэта першы раз, таму што прынамсі у нас такога, на жаль, не было. Мы, канешне, там развярнуліся. Вы былі іншымі, і ў вас былі іншыя мерапрыемствы. У цябе нават зараз ёсць магчымасць правесці невялікі экзамен. Глядзі, колькі... Не, экзамен не буду, не. Я б так, ведаеш, ну, як бы там, намеснікам дэкана, па выхаваўчай працы, напрыклад. Канцэрт нейкі правесці, прыйсці паглядзець, як ладзяцца мерапрыемствы, унесці свае карэктывы. Вось. Ну, я думаю, што зараз самы час перапыніцца нам на сюжэт, таму што, калі мы ўжо казалі пра Владзіміра Сямёнавіча Краткевіча, у нас ёсць цікавы сюжэт пра тое, якая выстава, прысвечаная нашаму пісьменніку, зладжана ў беларускім тэатры «Лялька». Владимир Краткевич – один из самых любимых авторов витебских лялечников. Для театра особо письменника знаковая. У репертуары ляльки 3 спектаклі по мотивах его твору. «Забытый скарб», «Скрипка дрыгвы верасовых пустэчаў» и «Ладдзя роспачы». Владимир Сямёнавіч – гэта вельмі шляхетны і вельмі узнёслы пісьменнік. Ён прынёс у нашу літаратуру, і не толькі ў літаратуру, ва ўсю беларускую культуру тое, чаго ёй бракавала шмат дзесяцігоддзяў. Ён прынёс прыгажосць чалавечага духу, веліч учынкаў, яркія, незабыўныя эмоцыі, цікавыя сюжэты. Свае творы Владимиру Краткевичу прысвяцілі вядомыя мастакі Віцебска. Жывапіс, графіка і габелены, прадстаўленыя на выставе, ствараюць шырокую панарамную карціну гісторыі роднай краіны, паказваюць пісьменніка як вялікага майстра мастацкага асэнсавання гісторыі. Все мои работы, я думаю, что все-таки они связаны с творчеством Короткевича. Вот я должен очень поблагодарить организаторов выставки, что они работы мои, в частности других художников, сопровождают выдержками из произведений Короткевича. Вы знаете, так хорошо они ложатся, и мне кажется, даже после этого хочется немножко даже сделать новые работы, исходя из вот этих вот размышлений Короткевича о нашей земле. Усе прадстаўленыя на экспазіцыі работы аб'ядноўвае шчырая ўдзячнасць Владзіміру Сямёнавічу і любоў да яго незабыўных твораў. Мастакі з асалодай дзяліліся сваімі ўражаннямі ад творчасці Короткевича. Произведения Короткевича впечатлили меня еще в детстве. И прочитав их, у меня возникали очень много различных эмоций, которые мне потом захотелось передать. Картина с портретом Короткевича, там я передавал конкретно Короткевич как творец, который создает миры. Работы мастакоў застануцца ў фае тэатра «Лялька» до 27 лістапада. Шановныя тэлегледачы, наведвайце гэтую выставу і, канешне, спектаклі беларускага тэатра «Лялька». А мы працягваем размову са студэнтамі і выкладчыкам Ірыны Вацлаўнай Саматой.
Дзяўчаты так все ж такі і не адказалі, што яны будуць рабіць на дзень студэнта, толькі сказалі, што на факультэце будзе ў іх дзень самакіравання. Але ж самае цікавае, як мы ведаем, пачынаецца ўжо пасля. Канешне, вось якія планы, як зараз святкуюць дзень студэнта? Раней проста ва ўніверсітэце ладзілі дыскатэку, і там все факультэты збіраліся. Што зараз? Можа, вы проста пойдзеце ў інтэрнат, возьмеце кніжку і будзеце рыхтавацца там да семінару. А можа, ў клуб ці ў музей? Пойдзем у інтэрнат, але не будзем браць з сабой кніжку ў гэты день. Мы вырашылі, што можна сабе такое дазволіць. Можна, раз на год можна, так? Дазваляйце. Вось, і так, абмеркаваць, што ж атрымалася з гэтага дня самакіравання. З гэтага дня студэнта. А потым кудысьці пойдзеце, яшчэ вось як Іван прапануе ўжо ў клуб схадзіць. Ён ужо так само дарослы хлопчык. Вось, Іван ужо запрашае. Мяне ўжо без пашпарта нават пускаюць. Ну, я думаю, все ж таки вернемся мы яшчэ да музея зараз, да? У нас ляжыць цудоўная кніга Рыгора Барадуліна «Лепей». Ірына Вацлаўна, распавядзіце, калі ласка, пра Рыгора Барадуліна ў жыцці літаратурнага музея. Усе добра ведаюць, што Рыгор Барадулін родам з Ушацкага раёна. У яго там былі свае сябры. Нарадзіўся на хутары. Ён нарадзіўся на хутары Верасовачка, які ускосна належаў да вёскі Гарадок. Так вось, адным з сяброў дзяцінства, сябрам дзяцінства Рыгора Барадуліна быў Анатоль Емельянаў, былы выкладчык кафедры Анатоль Серафімович Емельянаў. Так, ён працаваў на кафедры беларускай літаратуры. І вось, калі мы святкавалі юбілей Рыгора Барадуліна, то, безумоўна, мы запрасілі Анатолія Мікалаевіча, які расказаў пра цікавыя моманты з дзяцінства, пра тое, як яны пісалі малочныя вершы разам з паэтам. Гэта якія малочныя вершы? Гэта што значыць? Малаком на паперы, каб ніхто іншы прачытаць не мог. Пра то, якія кнігі яны чыталі, з якімі людзьмі яны кантактавалі. Вось сустрэча была вельмі цікавая. Але адбыўся яшчэ вельмі цікавы факт такі. Напярэдадні, скажем так, сумнай даты, калі Рыгор Барадулін пайшоў з жыцця, да мяне ў музей завітала яго пляменніца вельмі далёкая. Дакладна ўжо не ўзгадаю, якая ў ступені радства прыходзілася на яму, але гэта была былая студэнтка нашага факультэта, якая прынесла ў літаратурны музей кнігі з аўтографамі Рыгора Барадуліна. Менавіта удар нашаму музею, ён перадаў гэтыя кнігі. Зараз мы карыстаемся імі. Вось, это экспанаты, і, дарэчы, трэба заўважыць, што ў літаратурным музеі праходзяць жа і заняткі па гісторыі беларускай літаратуры, літаратурнаму краязнаўству, методыцы выкладання беларускай літаратуры. Выкладчыкі і студэнты маюць магчымасць карыстацца фондамі, экспанатамі з фондаў літаратурнага музея. Вось гэта тое, пра што Іван казаў, ці можна, да, што-небудзь патрымаць у руках, але толькі студэнтам, калі ласка, Іван, яшчэ раз можна стаць, каб патрымаць гэты экспанаты ў руках. Ну, дзяўчаты, як вам падабаюцца заняткі ў звычайных аўдыторыях, ці ўсё ж такі цягне ў музей, каб заняткі адбываліся там? Там такая асаблівая атмасфера, так. Круглы стол. І вось побач з гэтымі партрэтамі знакамітых людзей. Выставамі. Такая вось нешта добрае, чыстае і узнёслае. І вось самім хочацца часам напісаць што-небудзь. А спрабавалі, ну, філалагічны факультэт немагчыма не пісаць? Так, філалагічны факультэт гэтаму спрыяе. Вось наладжваюцца ў тым жа літаратурным музеі сустрэчы вось такіх маладых апантанных пісьменнікаў, студэнтаў. Як вы, да? Так, як мы. Прызнавайцеся, пішуць. Ну, Кацярына піша, я ведаю. Аліна? Яна піша, проста не прызнаецца яшчэ. Пад падушку. У стол. Канешне, у нас ёсць вельмі таленавітыя студэнты, якія пішуць вершы, пішуць прозу. Дарэчы, ёсць і людзі, якія могуць аказваць уплыў на іх. Ёсць літаратурныя настаўнікі. Гэта і паэтэсы Вольга Русілка, і Алена Крыклівец. Пад менавіта іх кіраўніцтвам былі сабраны лепшыя паэтычныя творы студэнтаў, не толькі паэтычныя, але празаічныя, выдадзены кнігі. А як вось вы ставіцеся, Ірына Вацлаўна, увогуле да гэтага? Таму што некаторыя пісьменнікі і віцебшчыны, не скажу хто, каб не раскрываць так ужо, кажуць, калі можаш не пісаць, не пішы.
Вось як вы ставіцеся да творчасці студэнтаў? Ну, ці трэба друкаваць усё, ці ўсё ж такі такі жорсткі адбор павінен быць? Ведаеце, што ў маладосці хочацца пісаць. Першыя спробы пяра, парой яны ўдалыя, парой неўдалыя, нешта друкуецца, нешта застаецца сапраўды на доўгі ўспамін у стале і пад падушкай. Але калі вы адчуваеце такі талент, што ў вас ёсць такі божы дар, такая іскра гэтага таленту, канешне, трэба пісаць. І трэба раіцца, трымаць раду з кімсьці з творчых людзей. Ну, гэта, пэўна, я так думаю, з касарыны, калі ты пішаш вершы, так? Ну, складана іх аддаваць потым на такі суровы суд выкладчыкаў? Вельмі складана, але як казаў Скрывальд, што пісаць гэта толькі 1% таленту, а ўсе астатнія 99% гэта паценне і вось толькі праца. Гэта праца. А шмат там крэсляць нешта там чырвонымі? Так, здараецца і крэсліць, здараецца і пажурыць, і пахваліць. Ну, я думаю, калі крэсліць, гэта проста зайздросць. Чаму не я напісаў гэты верш, да, а вось Кацярына? Ну як так атрымалася? Дарэчы, вось такая ідэя. Трэба запрасіць, напэўна, і літаратурных настаўнікаў, студэнтаў, так, і творчых студэнтаў да вас у студыю. А вось мне здаецца, дазвольце такое пытанне, Кацярына, Аліна, не ведаю, хто будзе адказваць. Разам. Разам, так. Разам. Вось мне здаецца, што паэзія сёння не вельмі папулярны напрамак, не вельмі папулярнае захапленне. Ці гэта так? Таму што, як вы лічыце, можа гэта нейкае элітнае захапленне, не для ўсіх? Як вы можаце адказаць? Просто такі час, што трэба ўсё хуценька, вось рэкламы ж, яны таксама ствараюцца рыфмамі, і таму просто... Можна знайсці, да, сябе, вось, напрыклад, і яшчэ і грошы зарабляць. Стварэнне паштовак, напрыклад. Значыць, не адышла мода на паэзію? Ну, глядзі, Іван, калі ты кажаш пра што, я так разумею, што зараз паэты не збіраюць стадыёны, да, як раней? Збіраюць клуб. Збіраюць клубы і больш не патрэбна. Ну, я думаю, што таксама яшчэ і манера выканання вершаў, да, калі раней гэта было на распеў, калі зараз параўнаць, напрыклад, як чытае Віталій Рыжкоў, да, то гэта зусім іншае, і гэта ўжо як такі амаль што спявак выходзіць, таму я думаю, што ўсё яшчэ наперадзе. І мы паборам гэтыя вашыя гаджеты, выцягнем людзей з утульных кватэр, да, і ўсё ж такі зробім хаця б у клубах, ну і на невялічкіх стадыёнах. Ну, паспрабуйце. Ведаеце, хацелася б паспрачацца. Наш віцебскі паэт і выкладчык нашага універсітэта Уладзімір Папковіч збірае вялікую аўдыторыю заўсёды. Ён умее чытаць, падаць свае вершы. І жартаваць. Жартаваць, так. Ён вельмі добра ведае студэнтаў, іх псіхалогію, іх інтарэсы, як педагог, канешне. Таму скажам, што паэты збіраюць аўдыторыі, можа быць, не стадыёны, але аўдыторыі так. А вось дзяўчаты мне казалі, што зараз ёсць такі прадмет, як псіхалогія... Літаратурнай дзейнасці. О, псіхалогія літаратурнай дзейнасці. Я сёння ўпершыню такое пачуў. Вось, калі ласка, распавядзіце там... Ну, на жаль, у нас такога яшчэ не было, калі мы вучыліся. Удакладняю. Дысцыпліна называецца псіхалогія літаратурнай творчасці. О! У нас у прошлым годзе было. На пераздачу. Псіхалогія літаратурнай творчасці. Вось тут студэнты якраз і могуць увайсці ў творчую лабараторыю пісьменніка, так? Даследаваць той ці іншы яго твор, зразумець, з чаго ўсё пачыналася. Магчымасці ёсць такія. Цікавы прадмет? Вельмі цікавы. Ён адрозніваецца ад усіх іншых. У манеры падачы, напрыклад. І псіхалогія там прысутнічае. Прысутнічае. Так, вось распавядаюць, чаму вось геніі, чаму наражаюцца такія геніяльныя людзі. Што паспрыяла. Магчыма, за сонца, а магчыма, проста па генетычных асаблівасцях. Там яшчэ і за сонца, яшчэ і гараскопы. Мы разглядаем розныя фактары. Розныя тэорыі геніяльнасці. Во як. І у тым ліку з'яўлення геніяльных творцаў на нашай беларускай зямлі. Як гэта адбывалася, у які час, якія перыяды. Цікава, на жаль, такога не было. А Ірына Вацлаўна, ці параўноўваеце вы сябе з сучаснымі студэнтамі? Ну, напрыклад, ой, ну мой час было не так. Мае часы студэнты былі больш разумныя, цікавыя, зараз, ну, штосьці не тое. Ведаеце, кожнае наступнае пакаленне, яно лепшае за тых, хто былі перад імі, так, за папярэднікаў. Таму я вам хачу сказаць, што сучасны студэнт, ён больш крэатыўны,
ён больш мабільны, больш такі актыўны. Вось. Ды і сродкі дасягнення ведаў таксама сёння разнастайныя, розныя. Таму хочу сказаць, што яны лепшыя за нас. Вось як, якая добрая. Ірына Вацлаўна, ну і дзяўчаты, канешне ж. Глядзіце, калі казаць пра літаратурны музей, праца яго неспынная у экспанатах. Так? Калі гэта, напрыклад, археалагічны музей, возьмем для прыкладу, то, скажем шчыра, там не так ужо часта абнаўляюцца калекцыі археалагічныя, а літаратурны музей, ён прадугледжвае ўсё ж такі творчасць, а літаратары, яны з'яўляюцца ўсё новыя і новыя. Вось, напрыклад, Кацярына, яна таксама хоча трапіць у літаратурны музей на палічку дзе-небудзь як экспанат. Куды вось гэта ўсё падзець? Так, тое, што новае з'яўляецца, так, экспанаты, і як праходзіць вось гэты адбор? Што выкласці як экспанат, а што ўсё ж такі трэба, хай пачакае? У фондах. Ведаеце, гэта залежыць ад пэўных нейкіх юбілейных дат, напрыклад, так? Ад творчых сустрэч, ад экскурсій. Не адна і тая ж экспазіцыя у вас? У нас ёсць пастаянныя экспазіцыі, іх 8 усяго экспазіцый, пачынаючы са старажытнасці і заканчваючы сучаснымі пісьменнікамі прыдзвіння. А ёсць яшчэ і экспазіцыі, якія мяняюцца з цягам часу, якія прыўрочаны да пэўнай даты, да пэўнай падзеі. І, дзяўчаты, вось вы ўсе ведаеце гэтыя экспазіцыі? Так. Дарэчы, яны не з'яўляюцца экскурсаводамі? Вось гэтыя дзяўчаты... Ці гэта не ваш адказны блок такі? Не, справа ў тым, што... Не яны канкрэтна, але з ліку экскурсаводаў, у лік экскурсаводаў уваходзяць студэнты нашага, канешне, факультэта і студэнты Савета літаратурнага музея. Я хочу назваць іх прозвішчы. Конечно. Гэта Тацьяна Васильева, напрыклад, студэнтка 5-го курса, Юлія Гаўрыленка, студэнтка 5-го курса, а зараз рыхтуецца і новае пакаленне тых, хто ў будучым будзе праводзіць экскурсіі і для студэнтаў, і для выкладчыкаў, для гасцей універсітэта, і для школьнікаў школ горада і школ вобласці. Няма, напэўна, таго дня, каб да нас у музей не завіталі госці. Ці пісьменнікі, ці проста тыя, хто жадаюць наведаць музей. Ці, як, напрыклад, у чацвер 19-го да нас прыйдуць студэнты, выкладчыкі, прабачце, вучні. Вучні з настаўнікамі з гімназіі нумар 2 горада Віцебска. А нават экскурсіі адрозніваюцца для гасцей, для замежных гасцей, для школьнікаў? Конечно, для замежных з перакладчыкам, Іван. Ну, гэта зразумела, конечно. Замежныя госці у нас бываюць. Не так часта, але бываюць. І замежныя госці, між іншым, гэта студэнты, якія вучацца ў нашым універсітэце з іншых краін. Так? Вось. І у маі месяцы праходзіць свята, сусветнае свята паэзіі, сусветны дзень паэзіі. І, між іншым, студэнты з іншых краін могуць выступаць таксама на гэтых святах. Вось як. Ну, я думаю, у нас была сёння вельмі цікавая размова, але час няўмольны, на жаль. І я толькі хочу пажадаць, дзяўчаты, каб вы здалі добрую сесію, адзначылі дзень студэнта. Гэта, можа, не галоўны, ну ладно. Каб ён быў запамінальны, канешне, кожны дзень студэнта, да таго ж, я так разумею, вы на 3-м курсе, у вас яшчэ блізіцца і міленіум, так? Лінолеум. Медыум, не міленіум, медыум. Іван не падказвае, просто ён здзекуецца. Ірына Вацлаўна, вам добрых студэнтаў, удзячных і, канешне ж, каб яны вам дапамагалі ў такой цікавай, але ўсё ж такі нялёгкай працы, якая займае шмат часу. Дзякую. Вось, усяго добрага. І зараз самы час нам павесяліцца напярэдадні Дня студэнта, сустрэцца зноў з Александром Каренманам у рубрыцы «Патрап у тэлек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну что ж, друзья, сегодня я на специальных присосках вскарабкался на пирамиду Марка-Сити и установил там флаг рубрики «Попади в телек». Меня зовут Саша Каренман. Поехали. Вот такие две красавицы у нас сегодня гуляли по Марка-Сити. Мне пришлось воспользоваться своей красотой. У меня есть красота? Вам не есть вообще что-то красивое? Как вам нос?
Замечательно. Замечательный нос, да? Вот оцените мой нос по шкале от 1 до «он превосходен». Он превосходен. Да, спасибо. Так вот, своей красотой мне удалось привлечь этих двух красоток сегодня в нашу рубрику. Как его зовут? Саша, Вероника. Саша? Серьезно, да? Саша. Тезки, давай 5. И мы с тобой тезки. У меня просто двойное имя Саша Вероника. Меня зовут. Вот, ну, вы где? Учитесь, работаете? Чем занимаетесь? Все. Где? ВГУ. ВГУ Машерова? А в другом ВГУ никто не учится у нас в городе? Просто все, что не приходят, все говорят, ВГУ Машерова. У нас есть какие-нибудь другие ВГУ? Например, ВГУ Короткевича есть у нас? Нет. ВГУ Танка? Нет. Только Машерова в городе? Да ладно, я шучу, успокойся. Ладно, ВГУ Машерова, первый курс? Первый курс. Я экстрасенс угадал. Первокурсницы. Цы-цы. Ну что, как вообще студенческая жизнь? Отлично, весело. Весело? А что вот запомнилось тебе уже вот на первом этапе? КМС. КМС — это курс молодого студента. Вы выступали на сцене? Да. И ты тоже? Нет, Тебя не взяли? Ну, я болела. Ты болела за нее? Давай. Кстати, как одногруппники? Пацаны, как? Одни девочки на курсе. Вы филфак? Нет, пед. Педфак? А специальность? Начальное образование. То есть вы там будете педагогами начальных классов? На дошкольное образование. Понятно. Там дефектология какая-то, наверное, да, или нет? Нет, Такое? правильно. Это еще другая специальность. Понятно. Но сегодня я узнал все о педфаке, могу даже поступать туда. Ваша задача, девочки, вот отсюда, этим мячом давай. Ого, на каких ботфортиках мы стоим. Попасть вот в эти ворота. Штанга, хорош, молодец. Не, у тебя попыток много. Это будет вторая, а так вообще 1352. Попытка номер 17, пожалуйста. Молодец, с третьей попыточки, умница. Саня, давай. Саня, мы в тебя верим. Людям с именем Александра все прощается у нас. Пожалуйста, попытка номер 75. Молодец. Мы хотим поздравить свою подругу, Троцкую Викторию, с наступающим днем рождения. 18 лет. Пожелать всего самого хорошего, счастья. Мы рады, что мы с тобой познакомились. Удачи. Отчего в Марко-Сити так люди шумят? Отчего витебчане здесь все понимают? Оттого операторы с камерой стоят. И Каринман в микрофончик вещает. Очень крутой пацан, очень крутой. На шапке какой-то интересный логотип, я не понимаю, что это. Что это значит? Я сам не знаю. Может быть, это какой-то клуб крутых байкеров? Вряд ли. Вряд ли, почему? У тебя нет мотоцикла? Смотрим. Ну точно, вот клуб крутых байкеров, я же говорил, это же написано на русском. Мне здесь что-то написано «Мер» и все. Мер, да? Мер. Ну, понятно. Может быть, ты будущий мэр? Или губернатор? Как тебя зовут? Наум. Наум. Ну, на ум приходит только сказать «очень приятно, меня зовут Александр». Наум, скажи, пожалуйста, ты учишься где-нибудь в школе, да? Угу. 7-й гимназии. 7-й в Витебске? Да. Слушай, так это же счастливый билет. 7-я гимназия. Это же самая лучшая школа в городе Витебске. Ты знал? Знал. Вот я тоже не знаю, почему. Не 7-я гимназия. Она на 3-м месте. 7-я гимназия. Что она? На Витебске 3-м? на 3-м месте. Среди каких-то школ других, да? Угу. Или среди просто чего-то? Среди вообще самых лучших школ Витебска. Да, а кто на первом? На первом, я не знаю, знаю только на 2-м 8-я гимназия. Да, судя по всему, на первом 9-я. 9-8-7. Нет, но вообще этот рейтинг, он такой, так себе, да? Все школы хороши, я считаю. Главное не школа, а главное кто? Учителя и ученики. Ох ты какой! Учителей на первое место поставил. Вначале учителя, а потом учитель. Главное, это любовь в школе, да? У тебя уже была первая любовь? Нет еще. А будет? Как думаешь? Это вообще была. Была? Кого-то любил уже? Да. Скажешь имя в прямом эфире? Нет. Молодец. Ну а ты в каком классе уже? В 7-м. В 7-м. Была в 7-м или уже давно была? В 3-м. В 3-м классе была первая любовь, и ты до сих пор стесняешься сказать ее имя? В 3-м. В 4-м. Она учится до сих пор с тобой? Нет уже. Поэтому ты ее разлюбил? Нет, просто. Чтобы попасть в телек, нужно попасть, смотри, в одну из наших 3 мишеней. У нас есть футбольные ворота, баскетбольное кольцо и тир. Давай, может, из лука постреляем? Ну, давайте. Твоя задача попасть вот в этот телевизор.
Хорош, молодец, Наум, красавчик, умница. Хочу передать привет всем моим одноклассникам седьмой гимназии. Потом хочу передать привет всем моим друзьям. Не буду их сейчас перечислять. Хочу сказать, что я люблю свой город. Круто. Все. Молодец. Слушай, я сейчас задумался, ты вообще счастливый человек. Смотри, 7 класс. 7 гимназия. Родился в 7 месяце 7 числа. Да? Да. 7 июля. Везет. В 7 месяце, 7 числа, в 7 гимназии, в 7 классе. Можно я от тебя вот так потрусь, чтобы у меня счастье на меня тоже немножечко перешло? Что ж, друзья, слишком я уже устал сегодня вместе с вами попадать в телек. Видите, даже присел, вот где стоял, на пол. Время двигаться в сторону дома. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Шановні телеглядачі, ми, як завжди, зичимо вам щастя, здоров'я, кохання. А для вас сьогодні виступає вучениця другої гімназії, стипендіатка спеціального президентського фонду Ніколь Фургал і керівник Світлана Владимира Остапенко. Не сумуйте, до завтра і пакуль.